Александр Класковскі, політичний оглядальник, уже з нами на сувязі. Спадар Олександр, вітаємо вас. Вітаю, добрий день. Давайте ось з гэтага питання і пачнем з нашу розмову. Усё ж таки Гомель, грамадзянская лётніша, пасажырскія терміналы, яно ніколі не выкарыстоўвалася ў вайсковых мэтах, а тут бачым, што Расія выкарыстоўвае грамадзянскую беларускую інфраструктуру для нанесення ўдараў па Украіне. На вашу думку, гэта можа мець нейкія наступствы ўвогуле, як вы гэта бачыце? Ну, пакуль што бачна адно, што беларускія ўлады ўжо на ўласнай тэрыторыі фактычна не распараджаюцца. Тут усім кіруюць расійскія генералы, і яны дзейнічаюць паводле прынцыпу «на вайне, як на вайне». У тым ліку і цывільныя аб'екты выкарыстоўваюцца. Яшчэ раней выкарыстоўваліся і беларускія дарогі, і чыгунка, і беларускія шпіталі, як мы ведаем, выкарыстоўваюцца дзеля таго, каб там сшываць гэтых пашкуматаных на украінскім фронте расійскіх салдатаў. Так што гэта ўсё задзейнічана па поўнай праграме, і відавочна, што кіруе гэтым усім Масква, што лішні раз пацвярджае абсалютную несамастойнасць беларускага рэжыму. Ён даўно прывязаўся да Масквы, а цяпер гэтая прывязка стала проста фатальнай. Спадар Александр, намесніца міністра абароны Украіны Ганна Маляр кажа, што па дадзеных украінскай выведкі, якія таксама агучвае генштаб Украіны, на беларускай тэрыторыі ідзе падрыхтоўка да магчымага ўварвання, называецца тэрмін 1-2 дня, што сёння ці заўтра беларускія войскі могуць перайсці ў наступ на валынскім накірунку. Наколькі вы ацэньваеце магчымасць такога развіцця падзеяў, як вы бачыце, і што гэта таксама азначае для Беларусі і для беларускай арміі? Такую імавернасць цяжка, канешне, вызначыць у некіх адсотках, але яна павялічваецца. Гэта зусім не выключана. Чаму я так разважаю? Па-першае, відавочна, што бліцкрыг сарваўся ў Пуціна, што расійскае войска нясе вялікія страты і патрэбна падмацаванне. Там нашкрабаюць па ўсёй Расіі, ды не толькі па ўсёй Расіі, і з блізкаго ўсходу бяруць ўжо наймітаў, і вагнараўцы там таксама збіраюцца. Так што відавочна, што бракуе вельмі гэта гарматнага мяса. І з гэтага гледзішча Крамлю было б дарэчы, каб Лукашэнка даў адмашку, даў загад, і беларускае войска, каб таксама уступіла ў гэту вайну. Тым болі, што і беларускае кіраўніцтва вайсковае прызнавала, што на поўдні нашай краіны сканцэнтравана як мінімум 5 батальённых тактычных групаў. Ну, іншая рэч, што гэта не надта вялікая сіла, і ўвогуле я сумняюся, што высокі маральны дух у тых беларускіх вайскоўцаў, якіх могуць кінуць на Украіну. Так што наўрад ці гэта будзе вялікая падмога, але ў Пуціна можа быць меркаванне не столькі нават чыста вайсковае, колькі палітычнае. Гэта запэцкаць беларускі рэжым ягонага правадыра па вушы ў крыві. І з гэтага гледзішча таксама Крэмль можа быць зацікаўлены ўцягнуць беларускае войска ў вайну. І мы не ведаем, дарэчы, як праходзілі там сам-насам гэтыя перамовы ў Маскве, куды нядаўна лётаў Лукашэнка. Ён потым пахваліўся, што Масква пайшла нібыта на нейкія беспрэцэдэнтныя крокі, што да падтрымкі беларускай эканомікі. Але калі і так, хоць гэта таксама трэба правяраць, бо часта пратрубіць беларускі бок, а Масква потым кажа, што нас не так зразумелі. Але ў кожным разе вялікае пытанне, чым абумовіў Крэмль гэтую дапамогу. І не выключана, што якраз такой умовай можа быць удзел беларускага войска у вайне супраць Украіны. Непасрэдны удзел. Спадар Александр, просто раней, канешне, былі вось гэтыя чуткі, так што беларускае войска можа ўвайсці ва Украіну. Тут мы маем некалькі сігналаў. Першы сігнал – гэта адкліканне ўсёй дыпламатычнай пляцоўкі з Кіева, так? То бок, не гледзячы на тое, што Кіеў быў пад бамбёжкамі ўжо 20 з нечым дзён, заставаўся, дыпламаты беларускія заставаліся ў сталіцы Украіны, у тым ліку амбасадар. Цяпер яго вывозяць. Мы ведаем, што Расія зрабіла гэта перад пачаткам вайны. Вывезлі сваіх дыпламатаў, і гэта быў адзін з такіх сігналаў. Дыпламатаў заўсёды перад вайной забіраюць. Два, з'явіліся фотаздымкі, што беларускім жаўнерам раздаюць вось гэтыя чырвоныя павязкі, так, скотч гэты чырвоны, ці там ізалента, не ведаю, чым яны абмотваюць сабе руку. Гэта
знак, які распазнаўчы таксама носяць, напрыклад, узброеныя фармаванні Луганскай, Донецкай, вось гэтых самаавешаных народных рэспублікаў, то бок як быццам беларускія войскі ўжо запісваюць у нейкія дапаможныя. Ну і плюс вось гэтая украінская выведка, так, якая кажа, што яны назіраюць, што ідзе падрыхтоўка да ў пэўнага ўварвання, то бок у іх ёсць пэўныя сігналы, па якіх яны бачаць, што гэта не проста манеўры, а магчыма падрыхтоўка. Таму я ўсё ж такі хачу вярнуцца да гэтага пытання ацэнкі таго, як зараз выглядае беларуская армія, таму што, вядома, з украінскага боку кажуць, там нізкі маральны дух, яшчэ ніжэйшы, чым у расійскім войску, і якія наступствы для Беларусі будзе гэта мець? Таму што вы сканцэнтраваліся на тым, чаму Лукашэнка мог пайці на гэты крок, а што ён можа атрымаць, калі ён усё ж такі аддасць такі загад? І яшчэ адно, можа, маленечкая такая рэмарка. Ёсць такія чуткі, я якбы таксама не ведаю, наколькі яны імаверныя, што расійскае камандаванне ўжо бярэ на сябе функцыю вось камандзіраў для беларускіх нейкіх вайсковых частак. Наколькі гэта рэальна, ці гэта поўны абсурд, вот, што расійскія камандзіры нейкія маглі прыехаць і пачаць камандаваць вось гэтымі беларускімі часткамі? Ну, давайте раскладем по поличках. Что тычется боездольности белорусского войска, я бы ее не стал перевеличивать. И я думаю, что коли белорусские подразделения уступить вот в эту войну супроть Украины, то их чекая бесславная перспектива. Вот я бачу в интернете, з'явились некие мапы, небыто с района Берасте, повинны уздовуш польской мяжи прорваться аж до Львова. Таким чином отсекчи поступления зброи, узброения з захаду украінскім войскам. Але гэта апрыёры нерэальная задача. Ну, увогуле людзей у пагонах у войску беларускім недзе 45 тысяч. Астатнія гэта цывільныя службоўцы, вольнанаёмныя так званыя. І з іх болей-меней баяздольныя, гэта некалькі тысячаў фактычна, гэта тры брыгады. Віцебская десантная, Берасцейская, плюс Марінагорскі спецназ. Ну, гэта 4-5 тысяч максімум. І тое яны толькі ў манеўрах удзельнічалі, адрозна ад той жа расійскай арміі яны ў баявых дзеяннях не ўдзельнічалі. Ну тое, што злёталі там у Казахстан і нідзе фактычна зноў жа ў рэальных дзеяннях не ўдзельнічалі, гэта не лічыцца. Таму вельмі сціплы патэнцыял і вось тая задача, якая малюецца нібыта, што там прарвацца аж да Львова, яна апрыёры нерэальная. Тым болей, што ўкраінцы ўжо падрыхтаваліся, і я думаю, што гэта проста будзе мясарубка. І Лукашэнка гэта выдатна разумее, таму ён усяляк адкручваўся, ён прыдумаў гэты міф, што мы трымаем заходнія мяжы нашы войскі, таму што іначай, маўляў, падступны монстр НАТО ударыць у спіну нашым рускім братам. Гэта, груба кажучы, такая адмазка. Вось магчыма, што яна дзейнічала да пары да часу, а цяпер ужо, можа, і перастала дзейнічаць. Я думаю, што калі сапраўды, не здарма Лукашэнка круціцца як вуж на патэльні і не хоча гэтую чырвоную рысу пераходзіць, таму што, па-першае, гэта абцяжарвае перспектыву асабіста для яго і болей рэальным становіцца праз нейкі час там, невядома калі, але ўсё ж такі міжнародны суд, вось гэта Гаага, пра якую раней беларуская апазіцыя збольшая фігуральна казала, а цяпер гэта ўжо становіцца перспектывай рэальнай. Ну і самае тое, што адбудзецца значна хутчэй, безумоўна, гэта абвал беларускай эканомікі, таму што ў такім выпадку, безумоўна, што тыя ж санкцыі, якія абрынуліся на Расію, яны абрынуцца і на Беларусь. Ужо на сённяшні дзень мы бачым увесь букет наступстваў, і валюта падае беларуская, і спыняюцца некаторыя прадпрыемствы, і кошты шуганулі ўверх у крамах, але гэта толькі кветачкі. Калі беларускія войскі сапраўды увойдуць у прамы кантакт і пачнуць ваяваць на Украіне, ва Украіне, то, канешне, гэта будзе абвал беларускай эканомікі, гэта будзе узрушэнне вялікае ў беларускім грамадстве, рэжым будзе, канешне, закручваць гайкі, здушваць гэтыя пратэсты і эканамічныя, і антываенныя, ну, але тут пытанне, які будзе запас трываласці ў такой форс-мажорнай сітуацыі. Усё гэта вельмі кепская перспектыва.
Спадар Александр, ну вось бачыце, як вы кажаце, Александр Лукашенко, калі вырашыць пасылаць войскі ва Украіну, можа атрымаць нестабільнасць наадварот, нават у сябе, у Беларусі. Дзякую вам вялікі за гэтую размову. З намі на сувязі быў Александр Класкоўскі, палітычны аглядальнік, беларускі палітычны аглядальнік. Добрага вам вечара. Вайну в Украіне.